Лукашенко полетів раптово до Росії на переговори з Путіним. За інформацією білоруської сторони, під час зустрічі сторони обговорять ключові напрямки двосторонньої співпраці, актуальні питання регіонального та міжнародного порядку денного, а також тематику забезпечення безпеки. Візит Лукашенка до Росії відбувається на тлі нещодавньої поїздки до Москви директора ЦРУ Джона Редкліфа. 25 серпня він провів переговори з главою служби зовнішньої розвідки РФ Сергієм Наришкіним. Зміст зустрічі офіційно не розголошується. Про це будемо говорити далі. Сьогодні до нашої розмови долучається Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону. Пане Сергію, вітаю вас. День добрий, вітаю. Отже, візит Лукашенка, раптово він летить до Росії на переговори з Путіним і не тільки з Путіним, але ще й з Мішустіним. Що, на вашу думку, головне в цьому візиті? Чому раптово йому знадобилося їхати до Росії? Ну, ви ведаеце, ён же ж на сябе бярэ ролю пасярэдніка паміж у тым ліку і Сі Цзіньпінем. Таму яму натуральна трэба зняць зараз максімум інфармацыі з Пуціна, пра што была сустрэча. Для того, каб падзяліцца, ў прынцыпе, з тымі ж са сваімі кітайскімі сябрамі. Это адзін аспект. Другі аспект, заўважце, што візит кіраўніка дырэктара ЦРУ, ён быў не адзін. Это самае паралельна прылятаў, скажем так, галоўны дыпламат Ватыкана. А я нагадаю, што Лукашенко для таго, каб лабіраваць свае пытанні ў Еўропе, памятаеце, у нас быў міністр замежных спраў Макей, Владзімір Макей, які, ну, вот, раптам быццам бы павесіўся, да, вот, закончыў жыццё з дапамогай, як бы так, у нас усе ў Мінску лічаць, што это ўсё ж такі быў сігнал з Масквы. Але ж тым не менш Лукашенко тады працягнуў, у прынцыпе, паставіў на месца Макея не прадстаўніка рускага мірскага, хаця у МЗС у нас ёсць і такі, да, на ўзроўні намесніка, а паставіў Алейніка ў свой час. І Алейнік цалкам працягнуў якраз узаемадзеянне з Ватыканам і мальтыйскім ордэнам. Это якраз, скажем так, ягоная вот асаблівасць, тое, што ён мае добрыя сувязі там. І пазней ён зусім знікае з радараў, таму што міністрам замежных спраў стаўляюць у нас Ражанкова, а Алейнік як бы так адыходзіць у цень, але ж яго не тое, што знялі з пасады, яго проста вызвалілі, каб пасада не замінала. І ён якраз апекуецца у першую чаргу як бы наладжваннем сувязяў па Еўропе і якраз вот, я нагадаю, Ватыкан з мальтыйскім ордэнам. Таму я думаю, што тут у прынцыпе таксама ўсё звязана ў адно. Глядзіце, такое ўражанне, што ўвогуле замітусіліся тыя, хто, скажем так, мадэратары гэтай матрыцы сённяшняй усёй. А вот таму это і візіт кіраўніка ЦРУ адбываецца ў Маскву. То бок яны хочуць пра нешта дагаварыцца. А пра што? Ну вот глядзіце, тая версія, якая ў нас, што ЦРУшнікі хацелі папярэдзіць Расію ад нападу на НАТО, на Еўропу, то як бы Трамп у інтэрв'ю абвяргае, што это не так. Але ж ён і не пацвярджае, што ён не здае інфармацыю, навошта адправіў свайго кіраўніка менавіта выведкі у логаву Маскоўшчыну. Пане Сергію, але якщо говорити про тих, з ким планує зустрітися пан Лукашенко, Путін – це більше про політику, ну і Мішустін – про економіку. На вашу думку, головна тема, чи тут може бути про, знову ж таки, нарощення саме війська білоруського, враховуючи останні події і ось така військова співпраця, скажімо так, Білорусі з Російською Федерацією, чи ні? Чи це суто просто формальність? А вы ведаеце, для Лукашэнкі зараз самае важнае, ён разумее, што будзе мяняцца сітуацыя, што магчыма ўсё-такі прымусіць Украіну падпісаць нейкі мірны дагавор з Расіяй. І ён разумее, што Пуцін тады шчыльна зоймецца ім. Таму што ён яшчэ ў 2020 годзе ў абмен на дапамогу ў задушэнні беларускіх пратэстаў абяцаў, што больш не будзе займаць пасаду прэзідэнта. Ну але ж у 25-м ён паглядзеў, што Пуціну не да яго, ну і шчыра падмануў. Таму ён зараз вельмі шукае для сябе ролю нейкага міратворцы. Ён пастаянна ў Маскве намякае, давайте я буду вашым прадстаўніком у перамовах з Кіевам. Ён пастаянна як бы так намякае, што
давайте працягнем перамоўную пляцоўку зноўку зробім у Мінску. На што нават быў Лаўроў у Расіі, той адрэагаваў негатыўна. Ну і другі аспект это эканоміка, таму што прайшло ўжо амаль 2 гады, як быў абяцаны з Расіяй крэдыт на 1,5 мільярды на быццам імпартазамяшчэнне, але ж пра яго зараз ужо не абмяркоўваюць. Расіі шчыра не да падтрымкі беларускай рэжыма. Таму ён на сённяшні дзень мітусіцца і ў Расіі, паўсюль, і ў Азіі. Ён удзяляе вялікую ўвагу. Ён праехаўся па афрыканскіх краінах, зразумеў, што мяняць трактары на бананы, ну такі сабе бізнес. То зараз от шчыльна зачапіўся за Інданезію, за Бірму, дзе такая ж ваенная хунта, як у нас, і спрабуе як бы так эканамічна як бы хаця б нешта выцягнуць для таго, каб утрымаць свой рэжым на плаву. У нас, разумееце, у нас вялізны перакос у плане сілавых структур. Па колькасці міліцыянераў на душу насельніцтва, што называецца, мы хіба ледь не першае месца ў свеце займаем. 130 тысяч у нас толькі Міністэрства ўнутраных спраў, пры тым, што Міністэрства абароны толькі 65, што сведчыць, што Лукашенко больш баіцца свайго народу, чым нейкага вонкавага нападу. Тое, што вы запытваецеся, ці будзе Лукашенко прымаць, скажем так, удзел у вайне, ён вельмі не зацікаўлены. Таму што існуе кансэнсус паміж беларусамі, як бы такі нягласны, што нават калі яны, слухаючы пастаянна расійскую прапаганду, бо ў нас інфармацыйная прастора фармуецца з Масквы, расійскай тэлевізіі, пры гэтым як бы так 85% беларусаў заяўляюць пра ўдзел у вайне, мы супраць, мы не хочам. Прычым это датычыць у тым ліку і сілавых структур. Было колькі месяцаў таму закрытае пытанне і сярод сілавікоў, і ў прынцыпе тая ж самая тэндэнцыя. Каля 85% па ўсіх сілавых структурах яны супраць удзелу Беларусі ў вайне. А от наколькі як бы так Лукашенко Пуцін здольны як бы так прымусіць, то вот Лукашенко ж перад гэтым і лятаў, у прынцыпе, да Сі Цзіньпіня якраз прасіць, каб кіраўнік Кітая замовіў слова перад Масквой, што не трэба ўцягваць Беларусь, інакш Кітай можа страціць сваю вот транзіт, пропускныя пункты для транзіту свайго груза на еўразвяз. Тут я з вами погоджуюсь, що ми постійно, і зокрема з вами, в наших ефірах говорили про таку економічну співпрацю між Білоруссю та Російською Федерацією, десь навіть економічну залежність. Але зараз, можливо, це припущення або суто моя думка, мені здається, російський диктатор шукає всі можливості для того, аби ще здійснювати більший терор по українській території. І, зокрема, може використовувати для цього і Білорусі. Адже йому вкрай важливо Путіну запускати по території України якомога більше різних засобів повітряного нападу. І тому співпраця з Білоруссю, зокрема, як такі, скажімо, платформа для запуску, для розміщення пускових установок, для того, аби здійснювати ще більший масований терор. Чи не може бути шантаж для Лукашенка, і, зокрема, застосовуючи тут і використовуючи Мішустіна, тиснути економічно, але шантажувати саме у військовому плані? Так Беларусі такая роля адводзіцца, адцягваць увесь час увагу, каб Украіна мусіла трымаць на беларускім накірунку пэўную колькасць сваіх узброеных сілаў. Ну але ж давайте будзем рэалістамі, давайте разумець, што ніякага наступу абсалютна не рыхтуецца, не гатовыя беларускія войскі наступаць. Тым больш, як вы глядзіце, паміж намі Палессе і на лепшыя часы у нас было 5-6 дарог. Я так разумею, з украінскага боку даўно ўсё замініравана, масты ўзарваныя там, дзе трэба, дарогі прыстраляныя, таму пры той колькасці, якую Беларусь здольная выставіць, а я гаварыў пра ударны кулак максімум 30-35 тысяч, то для Украіны это не стане ніякай вялікай шкоды. Канешне, будзе турбаваць, але ж не больш таго. І пры гэтым заўважце, вот это 30-35 тысяч это залаты фонд Лукашэнкі. Ён разумее, што калі ён раптам іх, вот яны загінуць ва ўкраіне, то ён застаецца зусім безабаронны перад Пуцінам. Таму я лічу, што нічога як бы так з беларускага боку не плануецца. Больш таго, глядзіце, вот я б сказаў, што можна будзе гаварыць пра тое, што з беларускага боку нешта задумалі, калі пачнецца масавы завоз у Беларусь усіх расходнікаў, як то набояў, як то снарадаў рознага калібру.
Пакуль што нічога з гэтага не заўважаецца, наадварот працягваюць русакі з Беларусі вывозіць дзе што ў прынцыпе можна выцягніць. Пане Сергію, але тут питання в тому, чи не може Путін змусити давати білоруську територію для запуску, до прикладу, тих самих ракет по території України і, скажімо, використовувати тут в цьому плані шантаж. Тобто не йдеться про безпосередньо піхотний наступ, а саме для використання просто білоруської території у своїх цілях, як вони, власне, це і робили раніше. Ну, я так разумею, яны спынілі рабіць это не таму, што Лукашенко слёзна папрасіў, а якраз Лукашенко папрасіў кітайцаў, каб кітайцы намякнулі. Таму што Кітаю трэба, в прынцыпе, з Беларусь зараз як горлышка пляшкі, цераз якую ідзе транзіт кітайскага груза на еўразвяз. А для Кітая это вельмі важна. Таму вот, на маё разуменне, толькі як бы так просьба Кітая, каб Беларусь не пападала ні пад санкцыі, нічога, каб транзіт ішоў бесперапынна, а яна на той час і спыніла дзеянні Пуціна. Наколькі я памятаю, з беларускай тэрыторыі было запушчана, ці то Украіна падлічыла каля 720 ракет, так? То на маё, паўтаруся, разуменне, это выключна роля Кітая. Зараз я так разумею, што Лукашенко можа апеляваць выключна толькі да гэтага аспекту, не больш таго. Глядзіце, вот усе это размовы пра тое, што на беларускай тэрыторыі пабудаваны пляцоўкі для масавага запуску шахедаў, ну такое сабе, як бы, я разумею, што і ПСО, вайна. Вот спадарожнікавыя супутнікавыя здымкі сведчаць пра тое, што русакі нарабілі такіх пляцовак: Бранская, Смаленская, Орлоўская, Тульская вобласць, так. Але ж у Беларусі пакуль, такіх пляцовачак няма, і як бы так, на Беларусі наадварот вельмі часта пралятаюць дроны расійскія, якія ў тым ліку і, скажем так, пашкоджаныя рэбам украінскім. Ці ўвогуле русакі ж пастаянна эксперыментуюць, нейкія новыя робяць мадэлі, якія лётаюць часам не лепшым чынам. Вон недавно, тыдзень таму, бандероль Пане так Сергію. званая праляцела на беларускай тэрыторыі 170 кіlometrаў. Бачимо, страждають, на жаль, дві країни, а хотілося б страждала, напевно, Росія. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам, пане Сергію, за розмову.